У 2021 годзе нашаму універсітэту спаўняецца 100 год. За гэты вялікі час было зроблена нямала. БДУ быў і застаецца галоўным універсітэтам краіны, сапраўдным культурным, адукацыйным і навуковым цэнтрам рэспублікі. БДУ сёння гэта 30 тысяч студэнтаў, выкладчыкаў і супрацоўнікаў, 18 факультэтаў і 6 навукова-даследчых цэнтраў. Усё гэта было б немагчыма без тытанічных высілкаў тых людзей, якія стаялі ля вытокаў беларускай вышэйшай адукацыі навукі. Памяць аб многіх выбітных педагогах і даследчыках ушанаваная на вуліцах Мінска.